Першую Беларусі распачынаем аб'ектыў наша інфармацыйнае падсумаванне дня. З вами Юлія Лабанова. Гарадзенскаму журналісту і дзеячу непрызнанага ўладамі Саюзу палякаў Анджею Пачобуту выставілі абвінавачанне. Гаворка пра распальванне нацыянальнай, рэлігійнай варожасці і рэабілітацыі нацызму. Яму можа пагражаць ад 5 до 12 гадоў зняволення. Што ж сёння ў выданні? Замежныя куратары, цэнзура, мора грошай. Уся праўда пра Белсат без купюраў. Натаўскія куратары забараняюць нам крытыкаваць апазіцыю. Казаць штосьці кепскае пра Ціхановскую, Латушку, Вячорка. Свабода палітычным вязням або санкцыі. Гэта адназначна пагаршае магчымасці для дзейнасці не толькі на амерыканскім рынку, але па ўсім свеце. Што яшчэ зменіць для Беларусі размарожвання амерыканскіх абмежаванняў? Шпіёны шэрагаў КДБ, якія мэты пераследуе новы фільм каналу ОНТ. У нас разговор неких лиц является государственным секретом. Ну, вроде бы как лица, которые в этом разговоре участвуют, они не являются штатными сотрудниками там, ни КГБ, ни внешней разведки. І пачнем навіну з жыцця тэлеканалу. Белсат набірае новых працаўнікоў і адразу шмат. Прычына – рост фінансавання краінамі захаду у палітычных мэтах. Завесу таямніцы нашай унутранай кухні прыадчыніць Яраслаў Сцешак. Мы знаходзімся ў Варшаве каля штаб-кватэры польскага тэлебачання, на тэхнічнай базе якога ўласна і паўстаў Белсат. Менавіта тут знаходзіцца інфармацыйны аддзел, які рыхтуе для вас усе навіны па-беларуску і без жартаў. І найбліжэйшым часам інфармацыйных штыкоў тут стане больш. Мы чакаем каля 10 новых адмыслоўцаў на вядзенне студыі Белсат і аб'ектыву. Яшчэ 10 чалавек у тэлевізійную рэдакцыю, 20 чалавек у інтэрнэт-рэдакцыю. А вось ужо на Тэлеграм трэба ўзяць мінімум чалавек 50, бо гэта вельмі цяжкая праца, штогадзіну, дзень і ноч. Таму такія людзі хутка выгараюць. Уже сёння мы будзем чакаць нашых новых калегаў на аўтавакзале Варшава-Заходня. Але калі частку з іх ці ўсіх не выпусціць беларускія службы, то мы арганізуем адмысловы перакід авіярэйсам. Але гэта ўжо тэхнічная тайная інфармацыя. Але на БТ, ОНТ і іншых дзяржаўных беларускіх тэлеканалах увесь час кажуць, што Белсат гэта польскі тэлеканал, а вы набіраеце беларускіх журналістаў. Як гэта так? Гэтую праблему мы, канешне, вырашаем. Кожны новы супрацоўнік абавязкова павінен вывучыць малітвы па-польску, а таксама навучыцца гатаваць журак і пірогі. На шчасце, польскі акцэнт з'яўляецца сам, не трэба вучыць, вось як вы чуеце ў мяне. Такі польскі акцэнт. Службовыя кватэры белсатаўцы маюць адразу ў цэнтры, вось у гэтым будынку з антэнамі, каб заўжды быць на сувязі. Тыя, хто прыехаў на стаж, будуць працаваць на паўстаўкі. Гэта 7000 злотых, прыкладна $2000. Але, як перадае тэлеканал ОНТ, мы за кожны сюжэт можам заплаціць €800. Так што, думаю, на сціплае жыццё нашым калегам тут хопіць. Найлепшым працаўнікам на Белсаце выпісваюць прэміі. Пасля таго, як Людміла Гладкая з СТВ і Савецкай Беларусі напісала, што я правакатар, кіраўніцтва выдала мне ключы ад аўтамабіля. Але я хацеў трактар. Харчаванне таксама казённае. А ці праўда, што белсатаўцаў прыкармілі натаўскія спецслужбы? Ну, не зусім, не до конца. Так, наприклад, британская выведка Ми-6 поставляє нам fish and chips, за мацу і хумус адказвае Масад. Ну і, конечно ж, без американского держдепу мы нікуди. Заходнія спецслужбы наўпрост дыктуюць Белсату, што і як казаць у эфіры. London is the capital of Great Britain. It is situated on the River Thames. Who is in duty today? I am duty today. Мы спрабавалі зваліць Лукашэнку каляровымі рэвалюцыямі, апраменьвалі яго з космасу праз спадарожнік, але ён аказаўся цвёрдым арэшкам. How do you do? А тут у нас месца сувязі з цэнтрамі сусветнай закулісы. Вашингтон, Брюссель, Вільня. Алло? Your Majesty? Хлопцы, каралева Великай Брытаніі звоніцца. У новым ньюзруме пакуль шмат вольных месцаў. Калегі, увага! Трэба 5 моцных хлопцаў, падвезлі вагон грошай, трэба разгружаць.
А таксама прыехала фура з тайнымі пружынамі палітыкі. Праз гэтую апаратуру Белсат перадае ў Беларусь проста ў мозг грамадзянам дэструктыўныя установкі для арганізацыі несанкцыянаваных мітынгаў і грубага парушэння грамадскага парадку. Як бачыце, апаратура не вытрымлівае, трэскаецца. Натовские кураторы забороняют нам критиковать оппозицию. Сказать что-то кепское про Тихановскую, Латушку, Гачорка. Такие правила брудной информационной гульни. А зараз мы пройдзем у святая святых Белсату, цэнтр інфармацыйных спецаперацый і прапагандысцкай вайны супраць Саюзу Расіі і Беларусі. Тут Белсат распрацоўвае падрыўныя аперацыі, скіраваныя на цёплы і шчыльны мужчынскі саюз Александра Лукашэнкі і Владимира Путина. Мы забрасываем наших агентов в Россию в рамках плана Далеса, чтобы споить и развратить россиян, а потом забрать их нефть и газ. И только Владимир Путин и Александр Лукашенко – две последние преграды на пути нашего тлетворного влияния. Вот так. Як бачым, усё, што кажуць пра Белсат у савецкай Беларусі і на СТВ, гэта праўда. Краіны Захаду не шкадуюць грошай, каб разбіць хрустальны сасуд Александра Лукашэнкі як казачнае яйцо Кашчэя. І гэта не жарт. Ярослав Стешык, Белсат, Варшаўскае бюро інфармацыйных аперацый. У дзень смеху, аднак, маем перайсці да важнейшых падзеяў дня. У Менску сабралі аргкамітэт для правядзення чарнобыльскага шляху. Заяўку ў Менгарвыканкам на правядзенне мерапрыемстваў, прысвечаных 35-годдзю трагедыі на Чарнобыльскай АЭС, плануюць падаваць таксама і ад фізічных асобаў. Каб атрымаць дазвол, паводле новага заканадаўства арганізатары маюць скласці дамовы з менскай міліцыяй, хуткай дапамогай і з камунальнікамі. Формальные обязательства нужно обязательно пройти для того, чтобы соблюсти закон и чтобы не было никаких эксцессов со стороны государства. Мы понимаем, в какой ситуации сейчас находится гражданское общество, в какой ситуации находятся власти, для того, чтобы нам действительно не отказали и не наказывали людей, которые будут входить на уличные акции, нам нужно как раз-таки пройти все эти инстанции. У заяўцы арганізатары плануюць пазначыць, што будуць выкарыстоўваць нацыянальную сімволіку бел-чырвона-белых колераў. Чарнобыльскі шлях – штогадовае шэсце, якое апазіцыя ладзіць 26 красавіка. Упершыню мітынг адбыўся ў 1989 годзе. Тады ў акцыі ўзялі ўдзел 30 000 чалавек. Летась у сувязі з эпідэміяй каронавіруса ад чарнобыльскага шляху арганізатары адмовіліся. У 19 жа годзе не было дамоўленасці з гарадскімі службамі, таму на марш выйшлі некалькі дзясяткаў асобаў. Новая спроба прымусіць Лукашэнку да дыялогу. Злучаныя Штаты Амерыкі анансавалі вяртанне санкцыяў супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў, калі ўлады нашай краіны не выпусцяць усіх палітзняволеных. Ці акажа гэта ціск на рэжым, ды якія наступствы прынясе для эканомікі, разбіраўся Алесь Баразенка. Санкцыі Злучаных Штатаў Амерыкі супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў будуць адноўленыя, калі беларускі рэжым у найбліжэйшым часе не вызваліць усіх палітычных вязняў, заявілі ў Дзярждэпартаменце ЗША. Гаворка ідзе пра кампаніі Белнафтахім і Белнафтахім ЗША, Нафтан, беларускі нафтавы гандлёвы дом, Белшына, Горадня Азот, Горадня Хімвалакно, адкрытыя акцыянерныя таварыствы, Лакафарба і Полацк шкловалакно. Аднаўленне санкцыяў будзе азначаць, што прадпрыемствам і грамадзянам США будзе забаронена уступаць у эканамічныя і фінансавыя дачыненні з гэтымі арганізацыямі, а ўся іх маёмасць і рахункі, якія месцяцца на тэрыторыі краіны, будуць замарожаныя. Гэта адназначна пагаршае магчымасці для дзейнасці не толькі на амерыканскім рынку, але па ўсім свеце. Таму што, конечно, наяўнасць санкцый – гэта такі пэўны маркер, што могуць быць праблемы. Могуць быць праблемы з фінансавымі інстытуцыямі, з працай на міжнародных фінансавых рынках у кампаніі, якая там, скажем, будзе з гэтым супрацоўнічаць. Вашынгтон увёў санкцыі супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў і службовых асобаў пасля выбараў 2006 года. Аднак у 2015 іх дзеянне было прыпыненае у сувязі з, цытата, пэўным прагрэсам у сферы дэмакратыі і правоў чалавека. Рашэнне аб замарожванні санкцыяў працягвалася амерыканскімі ўладамі штогод. Дзеянне апошняга заканчваецца 26 красавіка.
Мы закликаем улады Беларусі выканаць крокі, якія дазволілі б нам не ўводзіць санкцыі, перадусім выпусціць усіх паразняволеных. Рэжым Лукашэнкі яшчэ ў стане выканаць гэтыя неабходныя крокі, каб змяніць курс. Улады Беларусі са свайго боку прыгразілі заходнім краінам санкцыямі ў адказ. Указ Лукашэнкі аб контрсанкцыях забараняе увоз некаторых тавараў ды імпарт паслугаў з краінаў захаду. Спіс такіх тавараў мусіць вызначыць Савет міністраў. Беларускія ўлады ўжо працяглы час вельмі відавочна спрабуюць запабегчы дэвальвацыі і разгону інфляцыі шляхам высокіх ставак і так далее, і сярод іншага шляхам абмежавання імпарту. І гэта спроба Лукашэнкі звязаць палітычны піар-крок з тымі эканамічнымі захадамі, якія яму падаюцца мэтазгоднымі для стрымлівання дэвальвацыі. За фальсіфікацыю выбараў ды жорсткае падаўленне мірнага пратэсту раней Злучаныя Штаты ўвялі візавыя абмежаванні ў дачыненні 43 беларускіх службовых асобаў. Еўрапейскі звяз ухваліў ужо 3 санкцыйныя пакеты, пад якія трапілі Александр Лукашенко, больш за 80 службоўцаў і сілавікоў, а таксама 7 арганізацыяў і прадпрыемстваў. Асобна пашыраныя санкцыі супраць беларускага рэжыму ўвялі Польша і краіны Балтыі. Алесь Баразенко, Белсат. Ратаваць беларускую эканоміку спрабуюць перадусім і праз падтрымку айчыннай вытворчасці. Абарона ўнутранага рынку – пытанне нумар 1. Такую задачу Лукашенко паставіў першаму віцэ-прэм'еру і міністру антыманапольнага рэгулявання і гандляў сёння на нарадзе. Які адваротны бок мае такая палітыка, распавядзе Катя Малей. Подобные вещи надо не просто пресекать, а выжигать каленым железом. Так, на нараде с вице-премьером Миколаем Снапковым и министром антимонопольного регулирования и гандля Владимиром Калтовичем Александр Лукашенко распорядился змагаться с супермаркетами и крамами, якія адмаўляліся браць на реализацию белорусские товары. Назваў гэтых кампаній Лукашенко не агучыў, але запэўніў, што разбіраюцца з імі цяпер праваахоўныя органы. Маўляў, трэба абараняць айчыннага вытворцу. Эканаміст Олег Мазаль называе такие меры отказом уладаў Беларуси на санкции от Заходу, а не спланованной политикой импортозамяшчэння. Белорусская экономика – это малая открытая экономика. Мы зависим от других партнеров. У нас большая доля импорта нашей продукции. Поэтому мы во-первых. Во-вторых, со стороны других партнеров будут ответные меры. Соответственно, это больше ударит по нашим производителям, чем по их. Больше похоже на политику, так сказать, как в России используют, например, говорят, бомбежка Воронежа, что-то в этом духе для Беларуси. Адна з прыкметаў працяглага крызісу ў эканоміцы – гэта ніжэйшае спажыў-крэдытавання. Праблемы з выдачай спажывецкіх крэдытаў пачаліся летась увосень і працягваюцца дагэтуль. У сакавіку Беларусьбанк і Белаграпрамбанк заявілі аб стаўках па новых спажывецкіх крэдытах. Акрамя льготных, адсоткавая стаўка па такіх пазыках дасягае 25% гадавых, што ёсць непасільным цяжарам для многіх беларусаў. Шмат хто ўжо заўважыў пагаршэнне ўзроўню жыцця. По моему внешнему виду, посмотрите, я себе на ботинки не могу заработать на нормально. Моя жизнь, в принципе, не изменилась, потому что, к счастью или к сожалению, я не проживаю здесь постоянно. Поэтому мои источники доходов не зависят от ситуации здесь в стране. Не хватает, одалживаешь постоянно где-то, может, какой-то кредит берешь, но денег на себя не очень не хватает. За последние 8 месяцев у нас ухудшилось и психологическое положение у всех, и экономическое, и, собственно, будущего в том, что сейчас вокруг нас никто не видит. На паседжанні закранули пытанне бескантрольнага цэнаўтварэння ды інфляцыі. Александр Лукашенко заявіў пра неабходнасць кантраляваць сітуацыю з коштамі на спажывецкія тавары і не дапускаць фактаў іх неабгрунтаванага росту. Самае галоўнае – недапушчальнасць неабгрунтаванага росту коштаў. Не дай бог, у другім, трэцім і далей кварталах мы будзем мець праблемы бескантрольнага, мякка кажучы, цэнаўтварэння. За 2 першыя месяцы бягучага года інфляцыя склала 3,1%. При плане на год не больше за 5%. Катя Малей, Белсат. І ні дня без суда. Сёння прагучалі выракі за павешанае пудзела Лукашэнкі, за нібыта актыўны ўдзел у тым, што называецца беспарадкамі, і пачатак працэсу за захоўванне кнігі з Дмітра Лукашука «Беларуская нацыянальная ідэя». Пра паседжанні, на якія трапіла камера Белсату, распавядзе Юлія Цяльпук.
Калі б не выракі, то чым не эпізод чорнага гумару да 1 красавіка. За гэтае пудзіла Александра Лукашэнкі, павешанае ў кастрычніку ў Берасці, 3 гады хатняй хіміі прысудзіла Інна Клышпач, палітвязням Вользе Завадскай і Юліі Бодак и 3 гады колонии пасялення Андрею Коласу. Я не увидел в ходе процесса, я не увидел то, в чем обвиняют, особого цинизма. Конечно, я считаю, что в общем-то, это чрезмерно большое наказание для таких действий. И очевидно, что власти используют это все, такой маховик репрессий. У Менску працягваўся працэс супраць 21гадовай Александры Патрасаевай, якой пагражала 8 гадоў зняволення за дапамогу параненым у першыя дні пратэстаў. Амапаўцы жорстка збілі дзяўчыну пры затрыманні 10 жніўня. У аўтазаку пагражалі згвалтаваннем и ображали, что недостойно жизни, и таких, как я, нужно убивать, насиловать, сажать, а лучше не рожать и делать аборт, вот как они мне говорили в автозаке. На Крестина наглядница змушала распранаться, становиться на растяжку и избивала. Меня врачи здесь осматривали, сказали, что надрывы по всему телу, поэтому я сейчас жду костыли. Сёння ў судзе справу Александры перакваліфікавалі, і абвінаваўца запрасіў у суддзі Ольгі Мілашэнкі лягчэйшага пакарання. Сашу должны 6 числа выпустить на 2 дня, насколько я поняла, и дать 3 года химии. А что там дальше будет, я не знаю. 1 красавіка суддзя Александр Воўк пакараў 2 і 2,5 гадамі зняволення сясцёр Анастасію і Вікторыю Міронцавых. Дзяўчат вінавацілі ў масавых беспарадках і прымяненні гвалту да сілавікоў. Мы интересовались, как в целом суды проходят по этим делам, и какой-то особой надежды не было, но вчера, после того, как выступили все адвокаты, они аргументировали, почему там и за что и за что девочки могут получить. Вот. И это максимум было административное дело. Незважаючы на недаказанасць у судзе вінаватасці дзяўчат, суддзя падтрымаў запрос прокурора на жорсткі тэрмін. Такая синхронизация ўжо зрабілася правілам у палітычных працэсах апошніх месяцаў. Юлія Цяльпук, Белсат. На пачатку сакавіка мы распавядалі пра сям'ю Мікалая Міхалевіча Спінску, жонка якога перахварэла на ковід. А праз некаторы час пенсіянеры даведаліся пра магчымасць пры амбулаторным лячэнні гэтай хваробы атрымаць лекі бясплатна, згодна з адмысловай пастановай Саветаў міністраў. Па тлумачэнні спадар Мікалай звярнуўся ў пінскі гарвыканкам, у адказ атрымаў адпіску. Ровно в сроки я получил ответ. Ответ удивительный. Даже на 3 листах. На 3 листах обо всем написано. Даже подсказано, что я могу, как говорится, обратиться за материальной помощью. Но ответа на те вопросы, как человек может получить информацию, который болеет COVID-19 и лечится на дому, как получить медикаменты бесплатно. Вот этого нет. Адказ пінскага гарвыканкаму Мікалая Міхалевіча не задаволіў. Пенсіянер упэўнены, што чыноўнікі разгледзелі ягоны зварот фармальна, а таму вырашыў далей змагацца за свае правы. І звярнуўся да пракурора Пінску з просьбай праверыць факты парушэння заканадаўства аб зваротах грамадзянаў ды прыцягнуць вінаватых да адказнасці. Манкурт, узяты ў палон чалавек, цалкам падначалены гаспадаром. Гэтак АНТ назваў свой фільм пра аперацыю КДБ супраць тых, хто зліваў інфармацыю аб працы органаў. Хто тут сапраўдны манкурт, вырашаць вам, а Діяна Радкевіч падрабязней распавядзе пра выстаўленае тым, хто зліваў абвінавачанне здрада радзіме. Там чуть дальше, вот если проехать, тоже вдоль дороги ленты, Александр Петрович предложил, чтобы мы вышли, быстренько их посрезали, а он сам вместе с ОМОНом невдалеке постоит, нас прикроет. З размовы прэс-сакратаркі Лукашэнкі Натальи Эйсмонт і старшыні Федэрацыі хакею Дмітрыя Баскова сталі вядомыя падрабязнасці смерці Романа Бандарэнкі. Паводле фільму АНТ «Аперацыя КДБ Манкурты» аўдыёзапіс зліў падпалкоўнік КДБ Алексей Хралович, пасля чаго яму прапанавалі ўдзельнічаць у адмысловай аперацыі для выкрыцця шляхоў выезду з Беларусі асобаў, якім пагражае небяспека з боку ўладаў. З фільму вынікае, што ён яшчэ раз звязаўся са Сцяпанам Пуцілам і прапанаваў новую інфармацыю абмен на бяспечны выезд з краіны, які нібыта арганізаваў былы супрацоўнік Алмазу Ігор Макар. Как минимум часть он опубликует, но, возможно, какие-то данные заинтересуют других людей гораздо более интимно, больше заинтересуют.
Сцяпан Пуціла і Ігор Макар пакуль не пракаментавалі фільм. Паводле АНТ у аперацыі вывазу Храловіча былі задзеяныя яшчэ 5 асобаў. Вячеслав Сідаракін, Юрый Гаркач, Сергей Старченко, Уладзімір Трыфонаў і Вольга Саламенік. Гэта спроба прадэманстраваць не толькі знешняму колу, да, не толькі пратэстуючым, не толькі на замежжа, але у тым ліку і сваім, у тым ліку і супрацоўнікам праваахоўчых органаў, у тым ліку чыноўнікам, у тым ліку настаўнікам, што кожны з іх знаходзіцца пад кантролем. Цяпер Алексей Храловіч арыштаваны, абвінавачваецца ў дзяржаўнай здрадзе, за што пагражае да 20 гадоў зняволення. У нас разговор неких лиц является государственным секретом. Ну, вроде бы как лица, которые в этом разговоре участвуют, они не являются штатными сотрудниками там, ни КГБ, ни внешней разведки. Да? Пока мы не видим, в чем, собственно, конкретный состав преступления, в котором этот человек обвиняется, ну, трудно рассуждать на ту тему, действительно ли законны, либо незаконны эти обвинения. З фільму даведваемся, што такое ж абвінавачванне мае і капітан генштабу Дзяніс Брат за тое, што сфатаграфаваў і даслаў ліст міністра ўнутраных справаў міністру обороны. Меркавана пра ахову будынкаў сілавых установаў на Дзень волі. С одной стороны, да, действительно, есть документ со штампом «секретно», и он формально подпадает под государственный секрет. И секретность этого документа вызвано не тем, что его опубликование может навредить государственной безопасности, а секретность этого документа, видимо, вызвана тем, что его содержание нарушает закон Беларуси. Гэта чарговы выкрывальніцкі фільм ад дзяржаўных прапагандыстаў, але ці ёсць да іх давер? Не верю ей, пропаганде. На меня это не влияет, потому что у меня уже сформулированы, скажем так, некоторые политические взгляды. Если начинать об этом думать, если начинать слушать то, что там говорится, это полный трэш. Наш эксперт лічыць, што тых, хто зліваў звесткі, выкрылі праз сацыяльны метад, калі доступ да інфармацыі мела абмежаванае кола і кожнага пачынаюць адсочваць. Калі падыходзіць грамотна і не пакідаць такіх сацыяльных нейкіх вялікіх слядоў, то адсачыць такую дзейнасць ее даволі цяжка. Паводле эксперта існуюць і метады адсочвання праз інтэрнэт, але гэтаму запабягае VPN, максімальная ананімнасць у тэлеграме і высылка інфармацыі з замежнай сім-карты. Діяна Радкевіч, Белсат. Пакуль Віктор Бабарыка за кратамі, аднадумцы палітыка збіраюцца ажыццявіць ягоную ідэю – зарэгістраваць партыю «Разам». Ці маюць гэтыя планы шанец на поспех? У праграме размовы Владзімір Мацкевіч паразважаў з сябрам аргкамітэту для стварэння партыі Максімам Баграцовым. Глядзіце ўжо праз імгненне. У аб'ектыве ж гэта была ўся інфармацыя. Сачыце за актуальнымі навінамі ў нашым тэлеграм-канале і заставайцеся з Белсатам. Усяго добрага.